Шановне господарство, Райан Гудкейс. Дякую. Жартаваць будзем, так? У мяне тут нядаўна свята адбылося. Урэшце рэшт, у першы раз у сваім жыцці я купіў неўжываны матрац. Дзякуй. Вялікі матрац такі, king size. Гэта крута, ведаеце, бо нарэшце я маю дастаткова месца, каб заснуць побач са сваёй падушкай. Вынимаю яе з сушылкі, кладу побач з сабой, ну, каб было з чымсьці цёпленькім спаць. А калі мне адзінока, я бяру шкарпэтку. Я адзін ужо некалькі гадоў, і гэтаму ёсць шмат тлумачэнняў, але мне далі сёння толькі 45 хвілін. Маё адзіноства асабліва цяжка далося мне ў перыяд ковіду. Не, я ведаю, што шмат для каго пандэмія была наадварот нагодай пазнаёміцца, але праблема ў тым, што дзяўчыны, которым падабаюся я, не любяць рызыкаваць. У гэтую групу ўваходзяць астматычкі, жанчыны са слабой імуннай сістэмай, альбо жалезнымі лёгкімі. Тому я пачаў знаёміцца онлайн. Хтосьці з вас знаёміцца онлайн? Ну і навошта вы мне хлусіце? Мае стендапы вабяць самых сціплых, я зразумеў. Не умею я перапісвацца, ведаеце? Не умею я ў флірт з сексуальным падтэкстам. Аднойчы я напісаў дзяўчыне: «Як ты?» у 12 ночы. Гэта гучала, быццам мяне больш цікавіць яе здароўе. Нешта кшталту профагляду перад працай. Таму я пайшоў да свайго дзеда. Я хацеў даведацца, як ён знаёміўся з дзяўчынамі, ну, у тыя часы. І ў іх, аказваецца, было нешта падобнае. У тыя часы, калі ты хацеў пагаварыць з дзяўчынай непадалёку, яны бралі 2 кубачкі і звязвалі іх дротам. Адзін кубачак заставаўся ў дзяўчыны, а другі кубачак хлопец браў да сябе дадому і цёрся пестурном аб свой кубачак, а дзяўчына слухала на тым канцы. О, а гэта гучыць як вялікі дрын. Блін, да мяне толькі дайшло, што ў мяне зялёная нагавіца. Не звяртаў на гэта ўвагі, пакуль не выйшаў на сцэну. Можа, выправім потым, а? Увогуле, яны мне пасуюць? Калі так, то ладно. Не хачу выглядаць як чувак на раство. Гэта апошняе, чаго мне хацелася б, выглядаць як чувакі на раство. Выправім потым на постпрадакшне, окей? Альбо ты, дай мне свае нагавіцы, а? Не, твоя таксама нейкі зялёная, я хачу як у суседа. Ладно, ладно. Так, давайте цяпер шчыра, хто знаёміцца онлайн? Вы мусіце знаёміцца. Што, не? Ужо здаліся? Так, мне хапіла. Ясна. Але вы знаёміліся? Так. Ці задумваліся вы, што вы свайпалі мёртвых людзей? Ніколі не задаваліся пытаннем? Ніхто не выдаляе твой аккаунт, калі ты паміраеш. Хіба не? Ніхто не возьме ваш тэлефон пасля пахаванняў і такі ўвесь у слязах: «О, яна сапраўды любіла хадзіць у горы». Такога не будзе. Гэта азначае, што я, хутчэй за ўсё, свайпнуў управа сотні мёртвых людзей. Ну, так я кажу сабе, калі ў мяне няма ніякіх мэтчаў. Можа, яны памерлі? Так, можа, памерлі. Спадзяюся, што памерлі. Усе да апошняй. Мой профіль даволі сціплы. Усе мае фоткі ад плячэй і вышэй. Гэта моя самая салодкая частка. Камплімент, который мне кажуць жанчыны, гэта што ім падабаюцца мае ямачкі. Ты робіш камплімент майму дэфекту, бо моя скура не можа нармальна расцягнуцца. Гэта ты яшчэ мой пеніс не бачыла. Я жартую, на ім няма ямашак. Хаця гэта магло бы быць клёвым трукам на вечарыне. Глядзіце, якая усмешка. Калі б мой пеніс мог гэта рабіць, вы бы глядзелі на мяне на іншым сайце.
Падвал падвошай для гэтых мэтаў цудоўна пасуе. Як уласна і для маіх стендапаў. Аднойчы мне напісала адна лэдзі, і было цікава, якое ў мяне цела. Ну, разумееце, бо яна бачыла толькі маю галаву. І наказала, ёй падабаюцца татачкі. І яна спытала, ці падобны я да дарослага дзядзькі. Я адказаў, ну, калі твой бацька нарадзіў цябе ў 14? Бо калі так, то так, я падобны да бацькі. А ці хварэе твой бацька на скаліоз? Што, ўжо льецца? Ды выплёвай нахрен, мужик. Ну-ка, прыблізьце, запомнім яго твар. Так, я маю скаліоз. Вам збоку гэта асабліва бачна. Што, тут таксама нехта крывы? Давай, мы з табой. Скаліознікі маюць адзін вялікі плюс. Іх спіна выгнутая вось так, і ім вельмі зручна кагосьці абдымаць. Дамы, на хвілінку. Мы, скаліознікі, здольны абняць вас і адначасова зазіраць у вочы, ну... Хто яшчэ здольны на такія інтымныя рэчы? У мяне нікчэмнае цела. Я крыху хвалююся, бо калі ў мяне нават і з'явяцца стасункі, я магу тэарэтычна патрапіць у сітуацыю, калі мне прыйдзецца абараняць гонар сваёй дзяўчыны. Разумееце, як джентльмен абараняць гонар сваёй лэдзі. Таму я вырашыў знаёміцца з дзяўчынамі без гонару. Таму, калі да мяне падыдзе мужик і скажа «Твая баба пляшывая шлюндра», я адкажу «Спадар, ваша рацыя». Я, ведаеце, з вамі цалкам згодны. Але я працую над сабой, над сваім целам, таму я запісаўся на бокс. Што, не верыце? Я бачу сумнеў у вашых вачах. Так, хаджу на бокс. Ведаеце, я нават не ўяўляў, колькі ўва мне прыхаванай агрэсіі. Вядома, пакуль я не пайшоў на бокс. Хаця людзі мне заўсёды казалі, што я маю вайбы школьнага стрэлка. Адразу скажу, не дзеля гэтага я хаджу ў залю. Мяркую, у мяне проста ад прыроды крыху калумбіяны ў крыві. Але, вядома, я б так не стаў ніколі рабіць. Я б ніколі не стаў страляць у людзей. Гэта проста не мой стыль. Ёсць адна ідэйка. З таго часу, як я пачаў хадзіць на бокс, калі б я меў магчымасць ударыць вялікую колькасць людзей запар, мяне бы паказалі ў навінах. Але як першага масавага лупцавальніка. Не ведаю дакладна, колькі трэба адлупіць. Можа 50, можа 60. Дарэчы, колькі вас тут сёння? Дарэчы, я не кажу пра аніякія накаўты. Я хутчэй пра лупануць і бегчы. Таксама кардыё, разумееце? Калі вы думаеце, што мне ўсё роўна змогуць надаваць гузоў, то маеце абсалютную рацыю. Менавіта таму я буду гэта рабіць усё роўна ў школах. У каталіцкіх школах для дзяўчын. Для сляпых дзяўчын. Так, ладно. Так, ладно, ведаеце, я ўсё роўна буду знаёміцца онлайн, бо спатканні ўжывую мне не дужа добра ўдаюцца. З жывымі людзьмі. Неяк я пайшоў у начны клуб, каб пазнаёміцца з дзяўчынай, і гэта было прыкладна так. Я танцаваў, танцую, кайфую, гляджу на дзяўчын, правяраю тым самым, ці хочуць яны патанцаваць са мной. Яны не хацелі, але гэта не важна. Паважаю шчырасць. І вось танцую я такі, адчуваю, як раптоўна жаночыя рукі абдымаюць мяне ззаду, хапаюць мяне, рухаюцца долу ўздоўж майго цела. Я такі ладненька. Вось і пачалося. Я абярнуўся паглядзець на гэтую даму, і я пабачыў, што гэтая жанчына прысела і пачала церціся аб іншага мужика, што стаяў па-за ёй. Яна выкарыстоўвала маё цела як шост для стриптызу. Тады я зразумеў, што я настолькі не прадстаўляю аніякай пагрозы для жанчын, што яны ўспрымаюць мяне як нежывую рэч. Я нават склаў рукі вось так. Гэтаму я дам рады. Дарэчы, дзякуй, што прыйшлі, я гэта вельмі цаню. Давайце, не саромцеся, пагаманіце, пашуміце як трэ. Эй, ты, а калі ты глядзіш мяне дома,
Ты так само, малайчына, пошумі для сябе. Так, не вы. Для каго я тут распінаюся, ну? Малайца. А цяпер для тых, хто мяне слухае падчас заняткаў у спортзале. Дзіўны выбар, вядома, але ладно. Маю для вас одну фішку, бо вы ўсё ж таки прыйшлі на мой спешл, ці хочаце вы паўдзельнічаць у ім. У вас будзе 3 выбары. Вам трэба будзе выбраць тэму наступнага жарта. Ясно. Наступны жарт будзе пра сабаку, пра Walmart, альбо пра секс. Walmart. Walmart? Так. Добра, крама дык крама. Глядзі, які добры выбар, яны ўжо смяюцца. Аднойчы я быў у Walmartу, займаўся сексам з сабакам. Я называю гэты жарт ілюзіяй выбару. Ладно, вось вам гісторыя пра Walmart. Аднойчы я быў у Walmart'е. Неважна, у которым з іх, я маю свае прычыны гэта не удакладняць, неважна. І мне трэба было там пайсці ў туалет. У туалеце было 2 пісуары. Адзін з пісуараў быў на звычайнай вышыні, ну такі, ведаеце, для дарослых. А другі пісуар стаяў амаль на зямлі. Нешта тыпу для дзяцей такі. І калі я зайшоў у туалет, я пабачыў дзіцёнка, які пісаў у той пісуар, які вышэй. Стаіць, значыць, такі на цыпках і фантаніруе, як са шлангу. Я аказаўся ў вельмі дзіўнай сітуацыі. Я не ведаў, што мне рабіць. Ці трэба мне было прысесці каля маленькага? Альбо падысці да малога проста збоку. І пакуль я стаяў і раздумваў над маімі варыянтамі, у туалет заходзіць яго бацька і кажа: «Чаму ты глядзіш на майго сына?» Пытанне было цалкам рэзонным. Я, вядома, хацеў патлумачыць, што яго сын заняў пісуар для дарослых, а я спакойна чакаю, пакуль ён скончыць, але я сказаў: «У яго вялікі». Потым бацька адпіздзіў мяне як трэба, таму я больш не хаджу ў той Walmart. Ладно, пераходзім да сур'ёзных рэчаў. Памятаеце, быў такі ковід? Прыкольненькая тэма для жартаў, не? Ковід меў свае плюсы, хіба не? Напрыклад, мне трэба было хадзіць у офіс, а потым я працаваў з дому. Я ўжо не бачыў сваіх калег, которых я ненавідзеў. Быў у мяне адзін калега. Кожны раз, калі ён бачыў мяне на калідоры, ён рабіў пальцамі пісталецікі, вось так. Быў адным з тых мамкіных каўбояў. Я пачаў адказваць яму тым жа, але я цэліўся. І ён такі: «Гэй, Райан, ну што, пабачымся наступны панядзелак?» А я яму: «Толькі калі я не пабачу цябе першым». Больше я там не працую. Самымі дзіўнымі былі 2 першыя тыдні ковіду, калі скончылася ўся туалетная папера. Памятаеце гэта? Быццам праз вірус вы страціце кантроль над сваім кішэчнікам. Мушу прызнацца, я таксама панікаваў. Я закупіўся. Я купляў розныя тавары, але не туалетную паперу. Я хацеў закупіцца тым, што мае сэнс у перыяд ковіду. Я пайшоў у краму і скупіў усе адкрыткі з пажаданнямі здароўя. А потым яшчэ і са спачуваннямі. Я думаў, яны скончацца. Я не той, каб вельмі хацеў імі скарыстацца, але ніхто з маіх знаёмых не захварэў. Таму я проста выціраў сраку адкрыткамі з Walmart'у. 2 месяцы. Калі вы ніколі не бачылі, як знікаюць словы, якія нельга забыць, націсніце кнопачку. Гэта можа змяніць вашыя погляды на жыццё. На перыяд ковіду я застаўся ў Сан-Францыска. Было цяжка. Тут авелі вельмі строгія правілы, якіх трэба было прытрымлівацца. Памятаеце, падчас ковіду рэстараны патрабавалі доказы, што вы не слухалі Джо Рогана ў апошнія 3 дні. Ашалець проста. У нас тут сёння людзі, якія веруць у навуку. Добра. Бо мяне, калі шчыра, ўжо вельмі хвалюе колькасць людзей у гэтай краіне, што адмаўляюць існаванне навукі дзеля сваіх уласных забабонаў. Маю на ўвазе людзей, што веруць у астралогію. Яны знішчаюць нашу краіну. Вы ж разумееце, што ў Юпітэры, які ўплывае на вашае жыццё столькі ж навукі, колькі і ў мікрачыпах у вакцынах. Інтэлектуальны ўзровень там аднолькавы.
Я ведаю, што ніхто яшчэ не памёр праз тое, што ён верыць у астралогію, але гэтыя людзі забілі шмат размоў. Кожны раз, калі моя дзяўчына пытае мяне, а якой гадзіне я нарадзіўся, я пачынаю хацець, каб аніякай. Так, я адзінокі ўжо некалькі гадоў. Гэтаму ёсць шмат прычын, але ў мяне засталося толькі паўгадзіны. У мяне быў, ведаеце, перыяд, калі я, кшталту, сумаваў па сваёй былой. Ну, ведаеце, калі ўспамінаюцца усялякія дробязі. Яна баялася бактэрый. Яна карысталася чахлом для сідушак туалетаў перад тым, як сесці мне на твар. Можа, для вас гэта і будзе гучаць дзіўна, бо я быццам такі ціхоня, але мы заўсёды гучна займаліся сексам. Але гэта толькі таму, што яна гучна смяялася. Праз пэўны час я ўжо пачынаў завадзіцца кожны раз, калі чуў смех. Дарэчы, дзякуй, што ўзбуджаеце мяне прама цяпер. Шчыра дзякую. Яшчэ яна сквіртавала. Я памятаю пра яе толькі сексуальныя штукі. Так, і незадоўга да таго, як яна мяне пакінула, я набыў спецыяльную абарону ад вільготы на матрац за $50. Цяпер яна абараняе матрац ад маіх слёз. Спачатку праз сквірт, а потым людзі такія: «О!» Ганаруся сабой. Так, мне было не дужа добра, я пачаў тэрапію. Перш за ўсё я пайшоў на сайт betterhelp.com. На гэтым сайце мне адразу не спадабалася тое, што я мусіў заплаціць адразу за 4 тыдні. То бок за цэлы месяц тэрапіі загадзя. А што калі я заб'ю сябе на першым жа тыдні? Што, у майго тэрапеўта будзе цэлы месяц аплачанага адпачынку? І гэта з улікам таго, што ён зусім не спраўляецца. Я не планую самагубства, але калі яно і адбудзецца, то напрыканцы месяца. Дарэчы, калі вы скарыстаецеся промакодам... Што, калі б я забіў сябе на першым тыдні? Атрымайце зніжку 30% на betterhelp.com. Лайк, падпіска... І так, я наўмысна ўказваю на камеру. Проста, каб вы разумелі. У асноўным я арыентуюся на сваіх гледачоў на Ютубе. Ладно, у мяне там цэлых 3 падпісчыкі. Добра. У мяне ёсць да вас пытанне. Ці былі ў вас такія дні, калі вы прасынаецеся, і вас пранізае думка, што аднойчы вы памраце? Так. І вы проста пачынаеце думаць пра тое, як усё скончыцца, і вы задаецеся пытаннем, у чым сэнс. Але гэта пытанне непрыемнае, таму вы спрабуеце перастаць думаць пра гэта, але не атрымліваецца. І калі ваш сябар падыходзіць да вас і жартуе, а вы нават не можаце усміхнуцца, таму што цяпер вы толькі думаеце пра тое, што і сябры таксама аднойчы памруць, як і ўсе, каго вы любілі. І вы такі думаеце, можа пайсці спаць, можа заўтра будзе лепей, але потым вы ляжыце ў ложку, і да вас даходзіць, наколькі сон падобны да смерці. Гэта самае блізкае да смерці з усяго, што мы можам сабе ўявіць. І сапраўды, калі наш час на зямлі такі кароткі, навошта нам марнаваць яго на сон? І чым больш вы думаеце пра гэта, тым больш жыццё пачынае здавацца адной вельмі доўгай падводкай да жарту без канцоўкі. Дык вось, пёр я неяк адну дзеўку. Так... Я расказваю пра гэта, бо гэта для мяне нешта новенькае. Разумею, што я выглядаю так, быццам мяне ніхто не хоча, але ж нехта хоча. Так, я раблю гэта менавіта дзеля вас. Я не з тых чувакоў, хто паважае выпадковы секс. У мяне падыход больш бізнес-казуальны. Гэта калі за секс я плачу. Гэта бізнесовая частка, а казуальная частка ў тым, што я нашу хакі. У мяне ёсць хакі з дзіркай каля дупы. Называю іх какі. Калі вам цікава, магу іх прадаць пасля шоу. Таксама у мяне быў некаторы час секс-робот. Людзі пачынаюць бянтэжыцца, калі я пра гэта кажу. Але растэрміноўка яшчэ не скончылася, таму вы сваімі білетамі аплачваеце майго робота. Магу даць пакарыстацца, калі што. У першы ж вечар, калі мне прывезлі гэтага робота, я занёс такі каробку ў спальню, вынуў яго з упакоўкі, паклаў на ложак, і я ніяк не мог дацяміць, як яго ўключыць. Робот дужа рэалістычны. Таму я ўзяў інструкцыю, кніжачку гэтую. І, аказваецца, каб уключыць гэтага сексуальнага робота, трэба ўзбуджаць яго 15 хвілін. Не, ну вы ўявіце, колькі часу трэба змарнаваць.
Пакуль яна такая: "Ладно, можаш ужо спыніцца". Ой, я звычайны голас робота. Ведаеце, як гэта, калі ты задавальняеш сваю партнёрку, а яна кажа табе спыніцца? А што, калі я магу лепей? Ты крыўдзіш мои пачуцці. Ёсць одна важная рэч, пра якую я хочу расказаць. Калі вы збіраецеся заняцца сексам, упэўніцеся, што ваша партнёрка дастаткова заахвочаная, што яна рэальна хоча, у яе дастаткова імпэту. То бок, калі я кажу якой-небудзь дзяўчыне: "Гэй, хочаш заняцца сексам?" І яна кажа: "Так". Я кажу: "А чаму не яшчэ як, сука?" Вот што я маю на ўвазе. Яна кажа: "О, яшчэ як, а я не чую цябе". Што мне не падабаецца ў сексе, дык гэта купляць прэзерватывы. Не люблю я гэты гандлёвы складнік, разумееце? Гэта мяне бянтэжыць. Таму вось што я пачаў рабіць. Я пачаў заказваць іх праз дастаўку. Ніколі не рабілі так? Ведалі, што іншы дарослы мужик можа купіць і прынесці вам прэзерватывы? Але там ёсць ліміты па кошце дастаўкі, таму мне прыходзіцца дакупаць нешта яшчэ. Напрыклад, пару літраў малака. Менавіта такім быў мой апошні заказ. Пачак прэзерватыву і упакоўка малака. А яшчэ напісаў каментар, як мага хутчэй. Пакіньце каля дзвярэй. А дастаўшчык такі: "Не, халяра, ты выйдзеш, каб я змог зазірнуць табе ў твар". Адной жа дастаўцы нешта пераблыталі, і мне закінулі жаночы прэзерватыў. Ведаеце, што гэта? Прэзерватывы для жанчын. Гэта як звычайны прэзерватыў, толькі выцягнуты і павялічаны. Сэнс у тым, што жанчына ўстаўляе сабе туды гэтую штуку, бы паперу ў мяшок з падарункамі. А потым ты кладзеш у гэты мяшочак любы падарунак, які захочаш. Як на мяне, гэта дзіўная ідэя. Это тое самае, калі замест таго, каб нацягнуць шкарпэтку на нагу, ты засоўваеш шкарпэтку ў красовак і херачыш ногой, каб патрапіць туды. У спадзеве, што ўсё будзе добра. Жаночы прэзерватыў — гэта як абвесіць увесь пакой бронекамізэлькамі, замест таго, каб паставіць пісталет на засцерагальнік. Ладно, хопіць пра секс. Паговорым пра мастурбацыю. Я мастурбую, мне не соромна пра гэта казаць. Гэта не нагода для гонару, гэта нешта пасярод. Я рос у каталіцкай сям'і, таму мне казалі, што мастурбацыя — гэта грэх. Кожны раз, калі мне пра гэта паўтаралі, я казаў: "Пакажыце мне, дзе ў правілах так напісана". Просто так я не паверу вашым словам. Я толькі што паглядзеў «Кароль паветра». Таму пакажыце мне, дзе напісана, што сабакі граюць у баскетбол. Яны мне паказалі. Гэта напісана ў старым запавеце. Вельмі важная частка пра Бога. Бог не ўхваляе, калі мужчына пралівае сваё насенне на зямлю. Так, давайте разбірацца. Па-першае, тут гаворка пра мужика. Мяркую, дамам няма чаго баяцца. Дамы, вы можаце драчыць столькі, колькі заўгодна. Мяркую, ён нават не здагадваецца, што вы на такое здольныя. Не ўпэўнены, што ён так добра разбіраецца ў жаночай анатоміі. Па-другое, Бог не ўхваляе, калі мужчына пралівае насенне на зямлю. Гэта не зусім пра мастурбацыю, як на мяне. Мяркую, гэта хутчэй не спускай на зямлю. Ну а што, нармальнае правіла? Заўсёды думаў, што так не варта рабіць. У мяне яшчэ не было такога, што я вось-вось кончу. Чуеш, я кончу. А яна такая: "О, ну тады давай на дыванок". Хаця тут трэба ўлічваць кантэкст, у якім пісалася Біблія. Яе напісалі 1000 год таму. Тады яшчэ не вынайшлі шкарпэтак, папяровых ручнікоў, а вось смеццевых бакаў. Мяркую, што тады шмат хто спускаў проста на зямлю. Пылам зверху прыпарашаць крышачку. І скажу дзецям, каб яны не хадзілі гуляць за рог дома. Таму я і не шукаю сексуальных парадаў у Бібліі. Яна дужа састарэла. Можа, вы і не ведалі? Але Дзеве Марыі, маці Езуса, было 14, калі яна зачала ад Бога. Ай-яй-яй, Бог. Неяк задужа малодзенькая, не?
Ну, у сэнсе, ён мог выбраць абсалютна любую жанчыну на зямлі. І ён набраў 14гадовую дзяўчыну. Я разумею, што шмат хто з вас любіць яго працу. Але я не магу аддзяляць твор і мастака. Мяркую, прыйшоў час кэнселіць Бога. Поговорим про наркотики. Я разбираюсь у наркотиках. Можете назвать мне наркотик, а я расскажу звязаную з ім гісторыю. Экстазі. Вау, гэта было хутка. Гэта ты ў цішотцы сказаў? Просто ты выглядаеш, быццам разбіраешся ў гэтай тэме. Да не паказвай ты на яго пальцам, гэта непрыгожа. Вонь тая жанчына паказала на яго пальцам. Ну што, падабаецца? Гэта будзе на ютубе. Капец табе, карацей. Ладно. У сыраку гэта пачнём нанова. Купіў я сабе нядаўна новы матрац. Значыць, мед. Ёсць у мяне гісторыя пра мед. Быў я неяк на музычным фестывалі. Мы былі з намётамі, ён доўжыўся дні 3. І на другі дзень у мяне было жудаснае пахмелле. Кшталту ўжо вечар, я толькі пачынаю ачухвацца. І тут мой сябрук мне кажа: «Гэй, у мяне ёсць экстазі. Давай лупанём перад тым, як ты пойдзеш на сцэну». А я ніколі не ўжываў экстазі раней. Таму я такі: не буду, дзякуй. Так, давайте ко мне наступны наркотик, калі ласка. Гісторыя ўсё тая ж. Я кажу не рознымі спосабамі. Тая самая гісторыя. Не, вядома, як гэта ўсё расказваю дзеля шоу. У жыцці я вельмі круты чувак. Шмат сексаў, шмат наркотыкаў. Быў я неяк у падарожжы недаўна. І калі ты падарожнічаеш, ты знаёмішся з гэтай краінай. Я паехаў на гару Рашмор, а ніякія фатаграфіі не перадаюць таго, што ты там бачыш. Бо калі ты глядзіш на гару Рашмор, ты разумееш, што гэта самая зладзейская рэч, якую мы калі-небудзь стваралі. Мы выразалі твары нашых лідараў у скале. Калі б я вам сказаў сёння, што ёсць краіна, якая збіраецца выразаць твары сваіх лідараў у скале, вы б такія: ну, Паўночная Карэя ёбу дала. Зусім там лязнуліся. Што яшчэ я вывучыў падчас свайго падарожжа па краіне, дык гэта тое, наколькі вострая тэма абортаў у цэнтральных штатах. Бо яны ўзгадваюцца на кожным білбордзе. У Канзасе больш білбордаў супраць абортаў, чым саміх людзей. Што мяркуюць цалкам заканамерна. Ім трэба як мага больш людзей, каб зваліць нахрен з Канзасу. Мне запомніўся адзін білборд, калі я праязджаў міма. Чорна-белая выява твару дзіцёнка і вялікімі літарамі: аборт гэта назаўсёды. Ну так, хіба не ў гэтым сэнс? Як вам увогуле прыйшла думка, што аборт можна адмяніць? Гэта ж жуць як страшна. Дарэчы, слоганы пра аборты добра камбінуюцца са слоганамі пра дыяменты. Можа, калісьці на шассы паставіць білборд, дзе будзе напісана: «Аборт – найлепшы сябар дзяўчыны». Гэта вельмі бяспечны жарт у Сан-Францыска. Калі вы глядзіце гэта і вы бесіцеся ў сябе ў Канзасе, я разумею, я прымаю гэта. Я разумею, што ёсць людзі, которые вераць, што жыццё пачынаецца пры зачацці. Хаця я гэта не падтрымліваю. І нават калі я не згодны, я ўсё роўна буду паважаць гэтага чалавека. Я проста хачу сказаць, што я думаю, што зародак не лічыцца жывым чалавекам, пакуль ён не разаўе пачуццё гумару. І не навучыцца смяяцца з рэчаў, якія могуць не супадаць з ягоным светапоглядам. Да той пары ён лічыцца непажаданай цяжарнасцю на ножках. Гэта мае перакананне. Але... Неяк спякотна, дайце-ка вады хлябну. Ведаеце, я не ўмею добра рыхтавацца да сваіх падарожжаў. Вось вы, спадар у ружовым. Вы, здаецца, адэкватны. Гэта ружовае? Так, ладно, давайте пачнём спачатку. Так, спадару ліловым. Так, лепей? Так, добра. Калі вы плануеце падарожжа на 5 дзён, колькі трусоў вы бераце з сабой? 6. 6? Яшчэ адны на усялякі выпадак? Так. Я рабіў тое самае, пакуль не ўспомніў, што я ўжо да халеры гадоў не абсіраўся.
Увогуле не разумею, чаму кожны раз, калі я збіраў рюкзак, я такі, ну, лепей быць гатовым. Мяркую, калі кладзеш шостыя трусы, ты пасылаеш карычневыя сігналы прама ў космас. Таму верагоднасць, што ты абсерэшся, павялічваецца. Пакой 5. Размаўляў з бацькам пра ягоныя трусы, і... Казалася, што калі мой бацька купляе новыя трусы, ён піша на іх дату. Напэўна, каб ведаць, калі скончыцца тэрмін прыдатнасці. Можа, пасля ён збіраецца вешаць іх на дах, я не ведаю. Ён мне кажа, Брайан, ведаеш што, я бачу твае трусы. Яны даволі паношаныя. Можа, табе пачаць пісаць дату на сваіх трусах? Дарэчы, на тых трусах, што я бачыў, была дзірка ззаду. Ну так, баця, тэрмін прыдатнасці ўжо скончыўся. Таму я адзяваю іх пад мае штаны какі. Калі я збіраюся заняцца бізнес-казуальным сексам. З прастытуткамі. Калі я не займаюся сексам з маім секс-роботам. І мой баця мне сказаў, я думаю, што ўсё, што ты толькі што сказаў, лухта. Паспрабуй пісаць больш рэалістычныя гісторыі з жыцця. Табе гэта дапаможа зблізіцца са сваёй аўдыторыяй. Я кажу, божа, баця, гэта было даволі жорстка. Але ты маеш рацыю. Але што цікавага мне расказаць людзям са свайго жыцця? Ну і баця кажа, ну не ведаю. Можа, напішы жарт пра тое, што я, твой бацька, пішу дату на трусах? Наталіі. Гэта ж смешна, хіба не? Ну так, баця, гэта цікавая затравачка. Але што мне рабіць далей? Як скончыць? У кожнага жарта мусіць быць канцоўка. Ён кажа, божа, Райан, мне што, ўсё за цябе рабіць? О, хаця я ведаю, а што калі б табе звязаць гэты жарт з жартам пра какі? Пра бізнес-казуальны секс? Вазьмі гэтыя два жарты і зрабі паміж імі паўзу. А, ты маеш на ўвазе колбэк? Ну калі ў вас у комікаў гэта так называецца, то рабі колбэк. Блін, баць, ну не ведаю. Сённяшняя публіка даволі разбэшчана ў плане камедыі. Хутчэй за ўсё, яны нават не будуць смяяцца з гэтага колбэка. А калі і будуць, то гэта не тая камедыя, которую я люблю. І баця кажа, бла-бла-бла, Райан, можа ўрэшце скажаш, якая камедыя табе падабаецца? Ну што, ты збіраешся пісаць доўгія жарты з засылкай на сябе, поўныя метаіроніі? Думаеш, гэта трэба твайму шоу? Пазбаў мяне гэтай лухты, лепей сядзі дома і пішы жарты. І хопіць драчыць на Дэвіда Фостера Уоллеса, ты постмадэрновы задрот. Вы пляскаеце мне альбо бацьку? Я вырашыў за сябе пастаяць і адказаў бацьку, што буду расказваць сапраўдныя гісторыі. І ён такі, ну окей, давай, раскажы. Ну і вось я расказаў свайму бацьку гісторыю. Калі я быў у каледжы, мы з сябрам вырашылі пакурыць травы. А потым пайсці ў Олів Гарден за безлімітным супам і хлебнымі палачкамі. Ведаеце пра гэта? Плаціш 15 баксаў і хаваеш там колькі ўлезе. Калі мы пра гэта дазналіся, мы такія, ды ладна. Яны не ведалі, колькі могуць схаваць упоратыя студэнты, калі стваралі гэту акцыю. Праз нас гэтыя ёлупні стануць банкрутамі. Я даволі псіхованы чалавек, а калі я пакуру травы, робіцца яшчэ горш. У мяне быццам параноя пачынаецца. Я быў упэўнены, што мяне упоратага пабачыць нейкі знаёмы і раскажа ўсё маім бацькам. Так яно і адбылося. Першая, каго я пабачыў у Олівгардене, была мая настаўніца іспанскай. І гэта было вельмі дрэнна, бо я ведаў, што яна не проста захоча са мной пагаварыць, але яна будзе гаварыць са мной па-іспанску. На мове, па якой у мяне было «сі». «Сі» не ў сэнсе «так», а адзнака «сі». Я вырашыў, што час брацца самому за справу. Вось сядзіць яна за столікам, і я іду такі быццам у слоу-моушн да яе, скланяю пра сябе ўсе дзеясловы, которые ведаю, падыходжу я да яе і кажу «Хола, сеньора Мэйт, комо эста». Кідаю словы адрывачна, бы гэта кулі, але гэта звычайная справа для той мясцовасці. Потым яна паварочваецца да мяне, і я разумею, што гэта не мая настаўніца. Гэта была нейкая чужая жанчына, якую я ніколі не бачыў. І яна кажа, што? Па-англійску. Вядома, я хацеў усё патлумачыць, і я ёй такі... Я не мог спыніць сваю іспанскую. Lo siento, lo siento. Мне дагэтуль lo siento.
Калі мой бацька пачуў гэтую гісторыю, ён мне сказаў: «Райан, гэта неблагая гісторыя, але мяркую, ты мусіш скончыць яе колбэкам». Ён пастраляў у мяне пальцамі і пайшоў. Апладысменты кшталту малайчыны, што пастараўся, але не дужа смешна. Ой, такія жарты з разраду не варта аўчынка вырабу, але я ўсё роўна буду яе расказваць. Так, зараз вы пабачыце крыху халтуркі з майго боку. Просто хачу запэўніцца, што я нічога не прапусціў. Прабачце за мою нядбайнасць, гэта не дужа прафесійна. Але, калі гэты спешл стрэльне, то ў наступны раз я буду старацца лепей. Хаця не, гэта наўрад ці. Любіце пароды? Ну вось тады вам пародыя на вас. Мы любім пароды. Нікчэмы сраныя. Ведаеце, вельмі хочацца расказаць вам сёння адзін жарт. За яго мяне забанілі ў Тіндары. Больш мяне ў Тіндары няма. Можаце не шукаць, не. Хачу праверыць, ці палічыце вы гэта смешным, альбо мяне лепей забаніць. Ведаеце гэту фішку ў біо, калі пішуць пра сябе 3 сцвярджэнні і толькі адно хлусня. Ну і вам трэба адгадаць, што хлусня. У мяне было наступнае. Першае сцвярджэнне. Я забіў сваю былую. Сцвярджэнне другое. Я пахаваў яе цела ў гарах Санта-Крус. Сцвярджэнне трэцяе. Мяне грызе сумленне. Гэта клёвы жарт, не? Адбываецца мэч паводле пачуцця гумару. І яна такая: трэцяе, цябе не грызе сумленне. Я такі: так, а ведаеш што? А пагналі са мной у горы Санта-Крус. Будзе весела, па башке цябе лупану. Так. Зараз будзе небяспечна, бо я скончу свой спешал новым жартам. Жарт будзе доўжыцца роўна 60 секунд, таму я хачу, каб нехта з вас лічыў час. Спадар Куце, можа вы мне дапаможаце? Давай. Я хачу, каб вы адлічвалі час назад у сваёй галаве ад 60 до 0. А калі я пакажу на вас пальцам, вы гучна кажаце лічбу. Усё ясна? Так, ну тады пачынаем. Гавару я нядаўна з бацькам, і майму бацьку ўжо да халеры гадоў, ён нарадзіўся ў 1952. Што гэта такое? Што, таксама не можаш у гэта паверыць? Так, ну, давайте, можа, пачнем нанова? Без крыўды, добра? Але я, напэўна, цябе замяню. Ну, бо так без крыўд, але калі я паказаў пальцам, я нічога не пачуў. Я паглядзеў табе ў вочы, а ты вітаў дзесьці там у сваіх думках. Быў дзесьці на іншым стендапе. Не, давай без смартфонаў. Хачу, як у старыя часы. Просто лічы назад. Пра сябе ад 60 до 0. А калі я пакажу на цябе, кажы лічбу. Не паказвай на мяне. Ты ўжо ўсё пераблытаў. Давай, пагналі. Размаўляў я нядаўна з бацькам, і яму ўжо да халеры гадоў, ён нарадзіўся ў 1954. Я не ўпэўнены, колькі яму зараз гадоў, але яму больш за 50. Вось так вось. Дык вось. Ён, ведаеце, такі чалавек старой закалкі. Я ведаю, як у нас дайшло да гэтага, але ён мяне пытае: «Райан, а колькі дзяўчын у цябе было ў каледжы?» Я кажу: «Не ведаю, ну, напэўна, 42», што было абсалютнай хлуснёй. Бессаромнай проста. Але я хацеў быць шчырым. І я палічыў усіх жанчын, з которымі спаў за ўсё сваё жыццё. І гэтая лічба бліжэй да 30. Я што, паказваў? Вы мусіце працягваць. Давайте. «12. Ды паскорся ты, ды ё-маё ты, ну... Божухна.
Ладно, хопіць, спынімся на гэтым. 12:12. Але і над гэтым яшчэ працую. Дагэтуль працую. Але павольна лічыць лепей, чым хутчэй. Бывае, што глядач лічыць задужа хутка, і мы скончваем на -4. Гэта непрыемна. Бо вы б тады глядзелі на мяне і такія: «Ён зрабіў цэлкамі 4 жанчын». Просто прайшоў міма, і іх цнатлівасць вярнулася. З вами быў Райан Гудкейс. Дзякуй за вашу ўвагу. Яшчэ пабачымся. Tiny pony.